Приди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наполни лаской звышини сердце, что стороны тобой названы сутешителем. Ты найвищий Богодар, життя, криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ты спосилаєш сім даров, бо маєш силу отдайца, просына обязаны нам. Ты множество моваў промовлял, своёю лаская святи сердце и розум нашия, и сердце нам оздорови, и наши цноты узмацняй. Ты злого духа отгони, и с упокоем одари, завсёды за собой веди, и пробачение грешным дай простябеяйца познать, и шлях до сына покажи. Ты дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Отцу хвала завжди, и Сыну воскреслому, Сутешителю Тебе хвала на вечные веки. Амен. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітай, Святая Маці, Ти народила Володара, який керує небом і землею на віки вічні. Гэтымі словамі антифона Новоход розпочинаємо святую імшу, перший день году, Нового году. Просим у Бога благословення на гэты Новый год, каб сапраўды з Богом його прожить, каб быць бліжэй Бога. Сёння перажываем урачыстасць Святой Богородицы Марыі, шановая Маці Божию, та, якая дала нам Збавителя, якая народила нам Збавителя усяго свету. Сёння таксама дзень молитвы аб мір ва ўсім свеце. Молимся аб супакою у наших домах, у наших сем'ях, у нашай краіне і ва ўсім свеце. А падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Білецкага Даната у першую гадавіну пасля яго смерці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшуе вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
сен сіздемо. Глорія, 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 і на сен сіздемо. Глорія, глорія. Хвала на вершинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей, а не Боже владару небесный, Боже Отче всемогутный, а не Сыне единородный, Иису Христе. Глория, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, gloria. А не Боже баранку Божий, Сині яйця, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прийми молення наше, які сидиш праворушайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты праздевочее материнство Найсвятейшей Панны Марии, одарю людей ласкою вечного збавлення. Дай просим, как мы спознали заступництва Той, праз якую приняли Твоего Сына, криницу життя вечного, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Czytanie knihy Liczbą. Pramówił Pan do Moiseja, кажучи: «Скажи Аарону і синам Ягоним, так благословляйте синов Ізраїля, кажучи: нехай благословляє Тебе Пан і оберігає Тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над Тобою і одорить Тебе ласкою. Нехай Пан скерує на Тебе свій погляд і одорить Тебе миром. И будут закликать имя Мое над сынам Израиля, и я благословлю их». Это Слово Божие. Нехай Пан Бог змилується над нами, нехай Пан Бог змилується
над нами и благословить нас. Няхай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Няхай Пан Бог змилується над нами, няхай веселятся и радуются все племена, бо Ты судишь народы поводле правды, и племенами на земле керуешь. Няхай Пан Бог змилуется над нами, няхай славят Тебе народы Божа, няхай славят Тебе народы усе, няхай Бог нас благословляє, няхай боятся Його усе межи земли. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне, а паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрцы духа, Сына Свайго, які ўсклікае: «Абба, Ойча!» Таму ты ўжо не раб, а сын. А калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шмат разоў прамаўляў калісьці Бог дайцоў нашых праз прарокаў, у гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час пайшлі пастухи, спяшаючыся, і знайшлі Марыю, Юзефа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, удзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлоне. Гэта слово Пана. Миловане у Христі Пану, брати і сестри, знову починаємо Новий год. Так хотілося б, може, вже тепер ведати, яким він буде, що нового нас чекає. Криху може прадбачити, що цей Новий год нам принесе, що буде в моїй сім'ї, з моїми знайомими, дома, в школі, на праці, в костьолі, які ми будемо самі. Можна без конца ставіць такія пытанні, але давайте будзем памятаць пры гэтым пра наступнае, пытаючыся, што прынясе нам Новы год. Мы не павінны думаць, што нібыта Новы год гэта нехта, хто ўсё вырашае, а мы самі
не маем ніякага на гэта ўплыву, якім будзе гэты год. Праўда, што не ад нас залежыць, на колькі сантыметраў мы, не ведаю, патаўсцеем, пахудзеем, колькі кілаграмаў, можа, скінем. Дзеці, можа, на колькі падрастуць, зменімся, можа. І праўда, што ніхто з нас не выбірае для сябе бацькоў, ці брата, ці сястру. Ніхто таксама не пытаўся ў нас, дзе б мы хацелі б жыць, ці ў кватэры, ці ў доме, на вёсцы, ці ў горадзе. Напэўна, дзяцей таксама ніхто не пытаў, у якую школу хацеў бы пайсці, ці ў якім класе вучыцца. Не задумаўся, напрыклад, колькі буду мець сяброў, або наадварот, колькі не будзе ў мяне сяброў, можа, увогуле няма. І некаму можа паказацца, што ад яго залежыць вельмі мала. Але гэта толькі нам здаецца, бо на самай справе залежыць усё ж такі шмат залежыць ад кожнага з нас. І якім будзе гэты год, таксама залежыць у большасці ад нас. Залежыць ад кожнага з нас, якім буду сынам ці дачкою для сваіх бацькоў, ці бацькам, ці маці, для сваіх дзяцей, мужам ці жонкаю, для сужанца, братам, ці сястрою, для родных, сябрам, можа, вучням, можа, настаўнікам. Усё залежыць ад нас, якімі мы будзем, якімі мы захочам быць. І, скажам, на гэты Новы год, што мы распачалі сёння, як новы, можам сказаць, такі чыстенькі сшытак, у якім 365 старонак. Кожная старонка – гэта адзін дзень. І заўважым, нават так памятаю школьныя свае гады, першыя дні ты так стараешся весці гэты сшытак акуратна, добра, прыгожа, каб, скажам, усё так было акуратненька. А пасля дзесьці там спяшаешся, ты почерк уже змяняецца, дзесьці там накрэсліш, намазюкаеш і так далей. Так і ў нашым жыцці можам так адразу ж пасля святаў, можа, паспавядаўшыся, прыняўшы пакуту, зрабіўшы пэўныя, скажам, высновы, і маем такую надзею, што не будзе, скажам, толькі гэтыя першыя дні такія добрыя, як першыя старонкі з гэтага сшытка, такія, скажам, акуратныя, правільныя, а пасля, скажам, пасля не ведаем, не? Ад нас залежыць, як мы гэты сшытак гэтага году будзем весці. Толькі ад нас, не ад нікога. Калі я буду старацца, буду выконваць Божыя наказы, буду старацца выконваць Божую волю ў сваім жыцці, буду старацца жыць па-божаму, па-хрысціянскаму, справядліва, з любоўю, то, напэўна, гэты жыццёвы сшытак гэтага году будзе прыемна пасля перачытаць, будзе прыемна ўспомніць. Можа, так будзе, што хтосьці і накрэсліць, можа, хтосьці, скажам, і намазюкае ў гэтым сшытку. Не ведаем, але ад нас залежыць. І можам, скажам, як гэты сшытак весці, як менавіта нам пражыць гэты Новы год, каб сапраўды быў добры, благаслаўлёны, багаты ў Божыя дары. Сёння перажываем урачыстасць Багародзіцы Марыі. Яна першы дзень каляндарнага году дае нам гэты прыклад, як гэты сшытак жыццёвы нам запаўняць кожнага дня. Яна не спяшалася, яна была разважлівая, а менавіта разважала аб тым, як ёй выканаць Божую волю. Не супраціўляцца, але менавіта з пакорай, паслухмяна жыць паводле Божага намеру. Жыць паводле таго, што Бог для яе прадвызначыў у жыцці. І яна менавіта тая, якая запісала гэты сшытак свайго жыцця, менавіта сама прыгожа, добра, без памылак. І мы павінны ўглядацца ў яе прыклад у нашым жыцці. І сёння таксама просім у Маці Божай аб заступніцтва і апеку для кожнага з нас, каб мы не накрэслілі, не нарабілі памылак у нашым жыцці,
але сапраўды з Богам, з Маці Божай пражылі гэты год шчасліва, у радасці, у Божым благаслаўленні, у любові адзін да аднаго, як Марыя. Сёння таксама, як на пачатку святой імшы узгадаў, менавіта 1 студзеня адзначаецца сусветны дзень міру. Пры нараджэнні Хрыста анёлы абвясцілі зямлі супакой. Усе мы моцна жадаем, каб мір запанаваў ва ўсім свеце. А перш за ўсё, можа, у маёй сям'і, маім акружэнні, маім асяроддзі. Каб мір усталяваўся на зямлі, каб не было войнаў, каб усе народы жылі ў згодзе, ў дружбе. Перад намі 365 старонак, якія трэба нам запомніць. Па-перше, давайте памятаць пра свае прынятыя пастановы, абяцанні, якія давалі не так даўно на споведзі перад святамі. Па-другое, кожны з нас можа пакласці сваю маленькую цаглінку для будавання міру ва ўсім свеце. Якім чынам? Давайте будзем будаваць згоду ў нашых сем'ях. У школе, на працы, паміж суседзямі, сябрамі. Няхай прыкладам у гэтым будзе для нас Марыя, якой урачыстасць сёння азначаем і да якой мы таксама сёння звяртаемся з просьбай у гэтым новым годзе, каб яна дапамагла нам пражыць гэты год прыгожа, запаўняючы усе старонкі нашага жыцця добра, з любоўю, прыгожа і па-божаму. Гэтага і сабе, і вам жадаю. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Отца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бог сапраўдна ад Бога сапраўдна, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якого ўсё сталася. І дзеля нашага збаўлення зашоў з неба і уцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала. Праз пророку, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Богородицы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб даручаныя ім заданні яны выконвалі з верою і ахвярнасцю. Цябе просім. Молимся за наш народ, за нашу парафію, за нашыя сем'і, каб заступніцтва Маці Божай ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодным з Евангелем. Цябе просім. Молимся за ўсіх дзяцей, каб яны былі паслухмяныя сваім бацькам і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Молимся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі нашага ксяндза Марка, які сёння адзначае свой дзень нараджэння, каб добры Бог благаславіў яму ў святарскім жыцці, а Маці Божа заўсёды мела ў сваёй апецы. Цябе просім. Молимся у інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнага для памерлага білецкага даната ў першую гадавіну пасля яго смерці. Цябе просім. Молимся за нас тут сабраных, каб у наших сем'ях панавалі спакой, згода і любоў. Цябе просім.
Дякуємо Тобі, Пані, за надію, яку нам дає заступництво Святої Богородиці Марії. Навчи нас брати приклад з її у нашому щоденному житті. Праз Христа, Пана нашого. Доклянися до моїх очей і побачу, що побачиш. Доклянися моїм устам і промовлю прославлення. Доклянися мого серця і очисти. Хай твой Дух Святий наповняє Молитесь, брати і сестри, как мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме веру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам. Милосердный Боже, Ты граница и изъяснение всех добрых справ. Во урочистость Божия Мати, дякуем Тебе за початок нашего збавления и просим, как мы с радостью дочекались Его плену, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Вгору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. І каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы на свяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз заступніцтва Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы дадлучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье і чакаем Твоего прыйсця ў хвале.
Wspominaючи смерть и мертвых повстання Твоего Сына, веруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одну. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стався человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святый будь имя Твое. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, как ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали исполнення щасливої надії і пристя збавцю нашого Ісуса Христа. Бо Твоє володарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Ранок Божий, ось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, щоб ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, а будь здоров'я душі.
помолимся. Божа урочистости Панны Марии, Мати Сына Твоего и Мати Костела, мы с радостью приняли на святейший сакрамент. Да и просим, каб Ён да помог нам досягнуть життя вечного, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, яке духовно хочу усиновити і яке знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, яке ти сам гэтаму дитяті предвизначив. Коротенькі об'яви, сьогодні святий імші ще о годині 13 у нашому костелі і вечором у 18:30. Завтра неділя, розпорядок святих імшов недільний, перша неділя місяця, адораційна. З нагоди Нового году ад свайго імя, ад святароў, ад ксяндза Пробашча жадаю, каб сапраўды гэты Новы год быў багаты ў Божыя дары, ў Божыя благаслаўленні, каб гэтых 365 дзён пражылі дастойна, па-божаму, па-хрысціянскаму, каб Маці Божая кожны наш дзень апекавалася намі і заўсёды была з намі. Таксама ад усёй супольнасці парафіяльнай, з нагоды дня нараджэння, найлепшае пажаданне для ксяндза Марка з нагоды дня нараджэння. Няхай добры Бог благаслаўляе, а Маці Божая апякуецца ў святарскім жыцці. І яшчэ слова віншавання ад нашых найменшых парафіянаў. Мы вас віншуем, любы святар, у дзень нараджэння жадаем вам, каб вам заўсёды ў святасці жыць і пра цукеркі для нас не забыць. Дякую, ксёндз Марк, за тое, што робіш. Што нам заўсёды усмешку дораж. Мы жадаем спаўлення Марк, бо вы найлепшы і добры святар. Абчэй не ўмеем мы доўга спяваць, але вось прыйшоў святара віншаваць, бо сэрца нашым вы добрым словам кожны дзянёчак лічыць гатов. Божай апекі і Духа Святога на кожны дзень, каб хапала здароўя, Маці Святая няхай адтуляе, так кожны з нас для вас сёння жадае. Вялікі дзякуй за ваши молитвы, дзетак за гэтыя словы цёплыя. І просім далей о ваших молитвах за мяне, за святароў, каб мы маглі годна, верна і з любоўю служыць Пану Богу і людзям. Яшчэ раз дзякую. Нech będzie pochwalony Jezus Chrystus. На святкування Нового году прийміть з вірою Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідзіце ў супакоі Христа. Не откинешь никого.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Наш ksiądz Marek очень скромный, а всех деток приглашает в класс на шоколадку. Я тоже пойду, потому что я тоже ребенок. Да? Все детки не расходимся, идем в класс, там ksiądz Marek вам даст что-то вкусное.